Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-білоруську. Нарешті, у новій рубриці «Розтлумяч», у якой я тлумачу вам невядомыя ці нагадваю про ўжо вядомыя факты, звязаныя з баскетболам, прыйшоў час распавесці вам пра гісторыю найлепшай баскетбольнай лігі свету – Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Ну што, пагналі? Праз усяго некалькі год пасля стварэння ў самой гульні доктарам Джеймсам Нейсмітам пачалі з'яўляцца шматлікія першапачаткова мясцовыя баскетбольныя лігі. Гэтыя лігі базаваліся пераважна ў буйных гарадах усходняга ўзбярэжжа ЗША – Філадэльфіі, Бостоне, Нью-Йорку. Першая прафесійная мужчынская баскетбольная ліга называлася Нацыянальная баскетбольная ліга – NBL. Яна з'явілася напрыканцы 1898 году і аб'яднала 6 каманд з Пенсільваніі і Нью-Джерсі. NBL не была адзінай падобнай арганізацыяй, але, у адрозненне ад сваіх канкурэнтаў, у сваім першапачатковым выглядзе праіснавала ажно 5 гадоў, што ў той час было вялікім поспехам. Бо тады каманды вельмі часта пераходзілі з адной лігі ў іншую. І часам такія лігі існавалі ўсяго па некалькі тыдняў. У 1925 годзе прэзідэнтам НФЛ Джозефам Карам была створаная Амерыканская баскетбольная ліга, якая стала першай спробай сабраць усе найлепшыя каманды краіны. Гэтая ліга здолела праіснаваць ажно да 1955 года. Канкурэнцыя паміж ABL, узноўленай у 1937 годзе NBL і NCAA, лігай студэнцкага спорту, якая была заснаваная ў 1938, працягвалася і падчас Другой светавой вайны, і пасля яе. Ажно да з'яўлення 6 чэрвеня 1946 году баскетбольнай асацыяцыі Амерыкі. У першыя гады існавання якасць гульні ў BAA не была значна вышэйшай, чым у канкуруючых лігах ці ў вядучых пазалігавых незалежных клубах, такіх як Гарлем Глоубтротарс. Але заснавальнікамі лігі з'яўляліся ўладальнікі буйных хакейных арэн на чале з Морысам Падолафам. Таму іх галоўнай перавагай было валоданне вялікімі фінансавымі сродкамі, што дазваляла ім рабіць акцэнт на перамяшчэнні такога хутка развіваючагася і перспектыўнага віду спорту, як баскетбол, на найбуйнейшыя арэны краіны, такія як Бостон Гарден і Мэдысон Сквер Гарден. Перад сезонам 48-49 BAA перавабіла 4 клубы з NBL якраз-такі перспектывай гульні на вялікіх пляцоўках. NBL жа адказала тым, што перабіла кошты на паслугі некаторых ключавых гульцоў гэтых каманд. Але гэта прывяло да ўзнікнення фінансавых цяжкасцяў некаторых клубаў і лігі агулам. І таму ў выніку NBL была вымушаная пайсці на зліццё з BAA, якое 3 жніўня 1949 году і прывяло да стварэння Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А зразумець, на чыіх умовах адбывалася гэтае зліццё, можна хаця б па тым, што NBA прыняла гісторыю і статыстыку BAA як свае ўласныя, у той жа час не зрабіўшы тое самае з гісторыяй і статыстыкай NBL. Ліга, якая на пачатку свайго існавання налічвала 17 каманд, цягам наступных 5 год страціла больш за палову з іх, захаваўшы ў сваім складзе толькі 8, усе з якіх, дарэчы, гуляюць там і да гэтае пары. Але і ў далейшым арганізацыя чамусьці усяляк супраціўлялася расшырэнню.
Так, у 1967 годзе, калі ліга налічвала ўсяго 10 каманд, за ўступленне ў яе трэба было заплаціць касмічныя па тых часах $1,5 мільёны. І таму шэраг бізнесменаў з некалькіх гарадоў вырашылі стварыць сваю прафесійную лігу, якую назвалі Амерыканская баскетбольная асацыяцыя. Першым камісіянерам ABA стаў былы гулец NBA і ўжо легенда баскетболу Джордж Майкан, што зрабілася яшчэ адным рэпутацыйным ударам па лізе. ABA удалося перавабіць да сябе некалькіх вядомых гульцоў NBA, такіх як Рик Бэры і Джуліус Ірвінг. У гэтай лізе таксама ўпершыню з'явіліся рэгіянальныя каманды, якія праводзілі хатнія матчы на розных пляцоўках у розных гарадах штату. Вірджынія Сквайрс і Караліна Кугарс. Але менавіта канкурэнцыя за ABA прымусіла NBA змяняцца. І, як мы зараз бачым, у лепшы бок. І менавіта дзякуючы гэтаму NBA перамагла. Лізе давялося адмовіцца ад сваёй ранейшай палітыкі і распачаць актыўнае пашырэнне у мэтах зайняць найбольш выгадныя з пункту гледжання бізнеса гарады. І так, да 1974 года колькасць каманд у NBA узрасла да 18. А ў 1976 годзе было дасягнутае пагадненне пра пераход яшчэ 4 клубаў з ABA у NBA і зліццё гэтых ліг, а фактычна паглынання NBA свайго канкурэнта. Пасля гэтага ліга перажывала і спады цікавасці, якія, на шчасце, удалося пераадолець. Напрыклад, дзякуючы з'яўленню класічнага супрацьстаяння Лейкерс і Селтікс агулам і Мэджыка Джонсона і Лары Бёрда ў прыватнасці. І пікі папулярнасці, часоў легендарнага яго паветранасці Майкла Джордана. І яшчэ 5 пашырэнняў, якія давялі колькасць яе каманд да 30. І ўсё гэта прывяло да таго, што NBA ўжо практычна зрабілася другой па прыбытку, а значыць і па папулярнасці, спартовай лігай США. Выйшаўшы на адну строчку з галоўнай бейсбольнай лігай MLB з паказчыкам $10,9 мільярдаў за 2023 год. Для параўнання, прыбытковая частка дзяржаўнага бюджэту Беларусі на 2023 год была запланаваная на ўзроўні $10,5 мільярдаў. Вось праз такія этапы фармавання прайшлі баскетбольныя лігі США і Нацыянальная баскетбольная асацыяцыя ў прыватнасці. Перад тым, як пераўтварыцца ў ва ўсім нам вядомую арганізацыю. Ці даведаліся вы нешта новае пра станаўленне найлепшай баскетбольнай лігі свету? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтую рубрыку рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту і хай будзе баскетбол!